поспяшайся. Лічыш, калі я дзяўчынка, больш павольна ехаць буду, а вось і не, зараз даганю і абганю цябе. Насмяшила. Стопам, самым хуткім кіроўцам самазвола ніхто не параўнаецца. О, сябры, вы ўжо тут, прывітанне. А мы з Янкай у будаўнікоў гуляем. Так, зараз кубікаў навязем, а потым і дом будаваць пачнем. Таму далучайцеся, будзе весела. Так, мы акуратна пад'язджаем. І перакульваем свае каўшы. Вось так. Ух, як жа добра, што калісьці з'явіўся такі надзейны памочнік. Самазвол? І не кажы. Кузаў гэтай машыны падыдзе для любых цяжкіх грузаў. Сапраўдны асілак. Што ёсць, то ёсць. Штодня самазвалы перавозяць тонны грузаў па ўсёй планеце. Гэта я ў часопісе чытаў. Прыпынак! Пачынаем разгрузку! Вечар добры ўсім. Ой, і табе, няня Палінка, прывітанне! Салют! Ага, а ў што гэта вы тут гуляеце? У будаўнікоў! Вось! На самой справе? Так, спачатку возім будматэрыялы. Будматэрыялы? Ну, кубікі, няня Палінка! А, зразумела, так. А хутка і дом з іх будаваць пачнем. Вось як. А раскіданыя малюнкі, кніжкі, пыл на палічках вам не перашкаджаюць? Ой, пачынаецца. Не пачынаецца, а трэба было ўсё рабіць у свой час. Тады б пытанняў не было. Зразумела! Будуля адмяняецца! Ні ў коім разе. Ура! Просто адкладаецца на некаторы час. Не ну, а давайте ўсё прыбіраць. І што рабіць? Як што, парадак наводзіць. Вось так заўжды. Толькі пачнеш гуляць, як раптоўна ўсё спыняецца. А я ніколі не супраць дапамагаць Палінцы. З чаго пачнем? Вось, Млаченька, я прапаную з кніжак. Дамовіліся. А я не хачу. Топа! Опа! Не хачу. І ўвогуле зраблю выгляд, што нічога не чую. Так. Так, гэтую кніжку вось сюды? Ага, вось так, топа. Ты, можа, хоць малюнкі ў альбом пакладзеш? Што? Няня Паліна, а я цябе не чую. Яшчэ чаго. Так, у нас тут будзе першы паверх. Так, Няўжо я так ціха гавару? Ау, Топа, дапамажы нам, калі ласка. Топа! Да што ж такое? Ну не чую нічога і ўсё тут. Прабачце. Я кажу, дапамагаць трэба сябрам. Так, сюды кубік. Ты што ж гэта з ім адбываецца? Яшчэ вось сюды. Хітраваць уздумаў. Ты бачыш, раптоўна слых страціў. Так. Переходим до другого поверха. Ось так. Ну, добра, Яночка, мы зараз з табой такую штуку зробім. Чакай, чакай, Топачка. Не хочаш слухаць? Мы пойдзем іншым шляхам. Вось так. Здаецца. Другі поверх. Вось так, здаецца, ўсё гатова. Вось. Што гэта? Паліца з цацкамі? Менавіта. На якой вось гэтай раскіданыя цацкі і павінны апынуцца. Давай, давай, і не бурчы там. Придумалі. І так яны мяне ўвесь пакой прыбраць прымусяць. Што ж рабіць? О! Ёсць ідэя. Всё, Палінка, з кніжкамі мы справіліся. І з малюнкамі таксама. Ой, ой! Ой-ой-ой! Ой! Что такое? Ой-ой-ой! Што гэта за мной? Што? Нічога не бачу! Ой-ой-ой-ой, якое няшчасце! Не можа быць, акрамя слыху, то зрок страціў. Я бедны! Ой-ой-ой-ой! Топачка, што ж рабіць? Напэўна, ператаміўся.
Напевно. Ой, зовсім нічого не бачу і не чую. Ось. Ой. Топочка, ось, гляди. Ой, ні, нічого не бачу, нічого не чую. Здається, йому треба відпочити. А лепш поспать. Ложечка. Ой-ой-ой, небарака, зараз ти відпочнеш. Яночка, тримай за лапи його. Опа. А ось так от зараз відпочнеш. Почекайте. А ми тим часом... Ой, Тише. А ми тим часом уборку скончим. Цікавий мультик поглядіть. Ага, з гарбатою і шоколадними цукерками. З орехами? Ну, як ти любиш, Яночка? почекайте! Я так само хочу цукерки і цікавий мультик. Ай-яй-яй. Почувши про мультик і цукерки, одразу став чуть і бачити. Ага. Здається, раптом поправився. Ага, а нам здається, що твоя хвороба була несоправдной. Покривдились. А сам як лічиш? Ну, видите, ну просто ніякого настрою не було уборкою займати. Угу. І захотів схитрить. Ну, няня Поліна, Яна, ну пробачте мне, коли ласка. Обіцяю, больше такое ніколи не повториться. Зрозуміло, пробачим, бо ми ж лепші сябри, так, Яночка? Так, але при одной маленькой умові. Слухаю. Ти увесь наступний тиждень прибираєш покой сам. Цілий тиждень? Ну, коли не хочеш. Згодний. Ну, ось і добре. А зараз давайте глядеть мультик. Глядачі вже зачекалися. Давайте всі разом. Ну, а зараз, моє дороженькі, час розвітуватися з глядачами і рихтуватися до відпочинку. Пам'ятаємо, необхідно почистити зубки. Так. Мить лапки і тварики. Поцеловать батьков і відправлятися у ложечки. До побачення, дівчинки і хлопчики. Доброї ночі, сябри. І солодких усім снов. Бувайте, маленькі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали.